Частка 11. Каля акна. Я ўжо гаварыў пра тое, што вельмі паддаўся хуткай перамене настрою. Неўзабаве я адчуў, што вымак і мне халодна. На дыване каля маіх ног сабралася цэлая лужа. Я амаль машынальна падняўся, прайшоўся ў сталовую і выпіў крыху віскі, потым вырашыў пераапрануцца. Змяніўшы адзенне, я падняўся ў свой кабінет, а чаму менавіта туды, я і сам не ведаю. З вакна былі відаць дрэвы і чыгуначная станцыя каля Хорсалскай пусткі. У мітусні ад'езду мы забыліся зачыніць гэтае акно. У калідоры было цёмна, і пакой таксама здаваўся цёмным паводле кантрасту з пейзажам у ваконнай рамцы. Я спыніўся ў дзвярах, як укопаны. Навальніца прайшла. Вежы ўсходняга каледжа і сосны вакол яго зніклі. Удалечыні ў чырвоным святле была бачна пустка і пясчаны кар'ер. На фоне зарыва мільгалі гіганцкія вычварныя цені. Здавалася, уся акруга была ахоплена агнём. Шырокім схілам пагорка прабягалі языкі полымя, дрыжучы і вывіваючыся ў парывах аціхлай навальніцы, і адкідвалі чырвоны водсвет на імклівыя аблокі. Час ад часу дым блізкага пажарышча зацягваў акно і паглынаў цені марсіянаў. Я не мог разглядзець, што яны рабілі. Іх абрысы акрэсліваліся няясна. Яны кешкаліся над цёмнай кучай, якую я мог разглядзець. Я не бачыў і бліжэйшага пажару, хоць водбліск яго гуляў на сценах і на стале кабінета. Чуцён быў мочны пах гарэлай смалы. Я ціха прычыніў дзверы і падкраўся да акна. Перада мною адкрылася больш шырокая прастора для агляду. Ад дамоў вакол станцыі Вокінг да абвугленых пачарнелых сасновых лясоў Байфлета. Бліз аркі ля падножжа гары нешта ярка гарэла. Многія дамы паўз дарогу к Мейберы і на вуліцах, блізка ля станцыі, тлелі ў кучах развалінаў. Спярша я не мог разабрацца, што гарэла на лініі чыгуначнай дарогі. Агонь прабягаў па нейкай чорнай кучы. Направа віднеліся жоўтыя прадаўгаватыя прадметы. Потым я разгледзеў, што гэта быў пацярпеўшы ад крушэння цягнік. Пярэднія вагоны былі разбітыя і гарэлі, а заднія яшчэ стаялі на рэйках. Паміж гэтымі трыма ачагамі святла, дамамі, цягніком і ахопленымі полымем ваколіцамі Чопхема цягнуліся чорныя палосы зямлі, дзе-нідзе перасечаныя палосамі тлеючай і задымленай глебы. Гэта дзіўнае відовішча, чорная прастора, усеяная агнямі, напамінала мне начныя ганчаровыя заводы. Спачатку я не заўважаў людзей, хоць і глядзеў вельмі пільна. Потым я ўбачыў каля станцыі Вокінг на лініі чыгуначнай дарогі некалькі мітуслівых чорных фігурак. І гэтым вогненным хаосам быў той маленькі свет, у якім я ціхамірна жыў столькі гадоў. Я не ведаў, што адбылося на працягу апошніх 7 гадзінаў. Я толькі пачынаў цьмяна дагадвацца, што ёсць нейкая сувязь паміж гэтымі механічнымі калосамі і тымі непаваротлівымі пачварамі, якія на маіх вачах выпаўзалі з цыліндра. З якойсьці дзіўнай цікаўнасцю я падсунуў сваё рабочае крэсла да вакна, усеўся і пачаў назіраць. Асабліва зацікавілі мяне 3 чорныя гіганты, якія расходжвалі ў святле пажарышча каля пясчанага кар'ера. Я стараўся здагадацца, што яны там робяць. Няўжо гэта адухаўлённыя механізмы? Але ж гэта немагчыма. Можа быць, у кожным з іх сядзіць марсіянін і рухае, загадвае, кіруе ім гэтак жа, як чалавечы мозг кіруе целам. Я пачаў параўноўваць іх з нашымі машынамі. Навальніца пранеслася, неба ачысцілася. Над дымам пажарышча, бліскучы, маленькі, як шпількавая галоўка, Марс схіляўся да захаду. Нейкі салдат палез у мой сад.
Я пачуў лёгкае драпаценне і, як бы апрытоміўшы, убачыў чалавека, які пералазіў цераз плот. Маё аслупяненне адразу прайшло, і я хутка высунуўся ў акно. «Тсс!» – прашаптаў я. Ён у нерашучасці ўсеўся верхам на плоце. Потым саскочыў у сад і, сагнуўшыся, бясшумна ступаючы, пракраўся лужком да вугла дома. «Хто там?» – шэптам спытаў ён, стоячы пад акном і гледзячы ўверх. «Куды вы ідзяце?» – запытаў я. «Я і сам не ведаю». «Вы шукаеце, дзе б схавацца?» «Так». «Зайдзіце ў дом», – сказаў я. Я сышоў уніз, адчыніў дзверы, потым зноў запёр іх. Я не мог разгледзець салдацкага твару. Ён быў без фуражкі, мундзір быў расшпілены. «О божа!» – сказаў ён, калі я яго ўпусціў. «Што здарылася?» – спытаў я. Не пытайцеся. Нягледзячы на цемру, я ўбачыў, што ён безнадзейна махнуў рукою. «Яны змялі нас, проста змялі», – паўтарыў ён. Амаль машынальна ён увайшоў за мною ў сталовую. «Выпіце віскі», – прапанаваў я, наліваючы яму добрую порцыю. Ён выпіў. Потым сеў у крэсла ля стала, схіліў на рукі галаву і расплакаўся, як дзіця. Забыўшыся пра свой нядаўні прыступ адчаю, я здзіўлена глядзеў на яго. Прайшло даволі часу, пакуль ён супакоіўся і змог адказваць на мае пытанні. Ён гаварыў адрывіста і блытана. Ён быў ездавым у артылерыі і прыняў удзел у баі толькі каля 7 гадзінаў вечара. У гэты час страляніна на пустцы была ў поўным разгары. Гаварылі, што першая партыя марсіянаў паволі паўзе да другога цыліндра пад прыкрыццём металічнай брані. Потым гэта металічная браня ператварылася ў трыножак, відаць, у тую першую ваенную машыну, якую я ўбачыў. Зброя, пры якой знаходзіўся мой госць, была ўстаноўлена бліз Хорсела для абстрэлу пясчанага кар'ера. І гэта паскорыла падзеі. Калі ездавыя з лафетам ад'язджалі ў бок, яго конь спатыкнуўся і ўпаў, скінуўшы яго. У тую ж хвіліну пушка ўзляцела ў паветра разам са снарадамі. Усё было ахоплена агнём, і ён апынуўся пад кучай абгарэлых трупаў людзей і коней. «Я ляжаў ціха», – расказваў ён, – «ледзь не мёртвы ад страху. На мяне навалілася пярэдняя частка каня. Яны нас змялі, а пах, божа мой, як прыгарэлая смажаніна. Я выціў спіну пры падзенні. Так я ляжаў, пакуль мне не стала крыху лепш. Толькі хвіліну назад мы ехалі як на парад, і раптам разбітыя, змеценыя, знішчаныя. Нас змялі», – паўтарыў ён. Ён доўга хаваўся пад тушкай каня, крадком паглядваючы на пустку. Кардыганскі полк спрабаваў кінуцца ў штыкі, яго мігам знішчылі. Пасля пачвара паднялася на ногі і пачала расхаджваць па пустцы, праследуючы некаторых з тых, хто ўцякаў. Каўпак, які круціўся на ёй, напамінаў галаву чалавека ў капюшоне. Нешта падобнае на руку трымала вельмі мудрагелістую металічную скрынку, з якой выляталі зялёныя іскры, і біў цеплавы прамень. Праз некалькі хвілінаў на пустцы, наколькі ён мог бачыць, не засталося ніводнай жывой істоты. Кусты і дрэвы гарэлі. Гусары стаялі пры дарозе ў лагчынцы, і ён іх бачыў. Ён чуў, як застракаталі кулямёты. Затым усё сціхла. Гігант доўгі час не чапаў станцыю Уокінг і вакольныя дамы. Потым слізгануў цеплавы прамень, і гарадок ператварыўся ў кучу палымнеючых развалінаў. Пасля гэтага пачвара выключыла цеплавы прамень і, павярнуўшыся спіною да артылерыста, пакрочыла ў бок дымнага сасновага лесу, дзе ўпаў другі цыліндр.
У наступны момант з ямы падняўся другі зіхатлівы тытан. Другая пачвара пасунулася за першай. Артылерыст асцярожна папоўз па гарачых дагарках верасу к Хорселу. Яму ўдалося дапаўзці да канавы, што цягнулася ўздоўж дарогі, і такім чынам ён дабраўся да Вокінга. Далейшы аповед артылерыста быў амаль з выклічнікаў. Праз Вокінг нельга было прайсці. Нямногія ацалелыя жыхары, здавалася, страцілі розум. Іншыя згарэлі зажыва ці атрымалі апёкі. Ён павярнуўся ў бок да пажару і схаваўся ў закапцелых развалінах. Тут ён убачыў, што пачвара вяртаецца. Яна дагнала аднаго з уцекачоў, схапіла яго сваім стальным шчупальцам і размазжэрыла яму галаву аб сасновы пень. Калі сцямнела, артылерыст папоўз далей і дабраўся да чыгуначнага насыпу. Потым ён, крадучыся, накіраваўся праз Мейберы ў бок Лондона, думаючы, што там будзе бяспечней. Людзі хаваліся ў скляпах, канавах, і многія з уцалеўшых беглі к Вокінгу і Сэнду. Яго мучыла смага. Каля чыгуначнай аркі ён убачыў разбіты вадаправод. Вада біла фантанам з лопнутай трубы. Вось і ўсё, што я мог у яго выпытаць. Ён крыху супакоіўся, расказаўшы мне пра ўсё, што яму давялося бачыць. За поўдня ён нічога не еў. Ён напомніў мне аб гэтым у пачатку сваёй гаворкі. Я знайшоў у кладоўцы крыху бараніны, хлеба і прынёс яму паесці. Мы не запальвалі лямпу, баючыся прыцягнуць увагу марсіянаў, і нашы рукі часта судакраналіся, намацваючы яду. Пакуль ён расказваў, вакольныя прадметы сталі выступаць з цемры. За акном ужо можна было адрозніць вытаптаную траву і зламаныя кусты ружаў. Здавалася, па лагчынцы праімчаўся натоўп людзей ці статак жывёлаў. Цяпер я мог разгледзець твар артылерыста. Замурзаны, бледны. Такі ж, магчыма, быў у мяне. Наеўшыся, мы асцярожна падняліся ў мой кабінет, і я зноў выглянуў у адчыненае вакно. За адну ноч квітнеючая даліна ператварылася ў папялішча. Пажар затухаў. Там, дзе раней бушавала полымя, цяпер чарнелі клубы дыму. Разбураныя і разварочаныя дамы, паваленыя абвугленыя дрэвы, уся гэта страшэнная злавесная карціна, скрытая да гэтага часу начной цемраю, цяпер у перадсвітальных прыцемках наглядна паўстала перад намі. Што-нішто цудам уцалела сярод усеагульнага разбурэння. Белы чыгуначны семафор, частка аранжарэі, зелянеючы сярод развалінаў. У гісторыі войнаў не было такога няшчаднага ўсеагульнага разбурэння. Пабліскваючы ў ранішнім святле, 3 металічныя гіганты стаялі каля ямы. Іх каўпакі паварочваліся, як быццам яны любаваліся сваім апусташэннем. Мне падалося, што яма стала шырэйшая. Спіралі зялёнага дыму няспынна ўзляталі насустрач ранішняй зары, падымаліся, клубіліся, падалі і знікалі. Каля Чопхема ўзнімаліся слупы полымя, і яны ператвараліся ў слупы крывавага дыму пры першых сонечных промнях.